Заўсёды марыў пачаць літаратурную размову з віламі. Сёння выпадае, бо гаворка пойдзе пра ферму. Але не проста пра ферму, а пра ферму жывёлаў Джорджа Оруэлла, знакамітага сатырыка, глыбокага і праніклівага крытыку таталітарных сістэмаў, усякага таталітарызму і феномену рэвалюцыі, якая як бы здраджвае сама сябе. Свабода, роўнасць і братэрства, якія імгненна ператвараюцца ў гільятыну. Утапічныя мройцы, якія хочуць як найлепей, а выходзіць як заўсёды. І мы маем змрочныя дыстопіі альбо антыутопіі. Змрочныя тым больш, што ўсё гэта вельмі блізка датычыць нас. Як вялізарная дзяржава ўсходняга суседа, з якой нам не пашчасціла межаваць геаграфічна. Як балючыя палітычныя працэсы ў Беларусі, кашмарны сон, ад якога мы 30 гадоў не можам прачнуцца. А пісьменнікі спярша грувасцяць утопіі, потым балюча ў гэтым расчароўваюцца і б'юць у звон трывогі, паказваючы памеры магчымай катастрофы. Жыццё карэктуе такіх пісьменнікаў, катастрофа выяўляецца яшчэ глыбейшай і жахлівейшай. Прывітанне, з вами Андрэй Хаданович. Гаворым пра Джорджа Оруэлла, антыутапіста, пра ягоную ферму жывёлаў, адзін з самых глыбокіх, праніклівых і адначасова злых сатырычных твораў. Твор пра 20-е стагоддзе і ягоныя найглыбейшыя катастрофы, твор пра людаецкі сталінскі эксперымент на жывых людзях і, безумоўна, твор пра нас сённяшніх. Не лянуйцеся ставіць лайкі і пашыраць нашыя відэо. Паехалі! Кніга, якую я трымаю ў руках, беларускае перавыданне фермы жывёлаў Оруэлла, упершыню пад назвай «Ферма». Гэтая алегарычная злая казка з'явілася на пачатку 90-х гадоў пад адной вокладкай у адным томіку з антыутопіяй 1984 і было выдадзенае кароткае гістарычнае акно магчымасцяў у часы незалежнай напраўду свабоднай Беларусі. Перакладчык Сергей Шупа, які для нашых сённяшніх сумнаватых часоў зрабіў новую версію перакладу, і кніга выйшла ў выдавецтве Янушкевіча на ўздагон кнізе 1984. Кніжкі добра уяўляць ці ставіць на паліцу разам. Больш тоўстае чырвонае выданне і танчэйшае зялёнае, як зялёная палоска на сцягу адной маленькай, але вельмі гордай еўрапейскай дзяржавы. Думка пра сцяг, яна цалкам невыпадковая, бо гаворка ў Оруэлла пра ферму, дзе падымаецца паўстанне, дзе здзяйсняецца рэвалюцыя, і жывёлы спрабуюць збудаваць свабоднае грамадства, правобраз цэлай свабоднай краіны, дзе ўсе любяць адно аднаго і сябруюць адно з адным, усе жывёлы сябры, тым больш, што можна сябраваць супраць агульнага ворага. Усе людзі ворагі. Над рэвалюцыйнай фермаю лунае сцяг. Зялёнае палотнішча, што сімвалізуе аддадзеныя жывёлам палі, на палотнішчы перакрыжаванне двух сімвалаў – рога і капыта, ці падковы на гэтым капыце. Таленавітая пародыя на савецкі чырвоны сцяг з сярпом і молатам, з якімі, як вы добра помніце, хочаш жні, а хочаш куй. Сам Оруэлл – паслядоўны левак, дэмакратычны сацыяліст, як ён сябе называў, прыходзіць да ідэі крытыкі камунізму, крытыкі бальшавізму ў сталінскай версіі паступова. Ён мусіў заангажавацца, ён мусіў трапіць на
поле бою, трапіць у заваруху іспанскай вайны, пра што напіша цудоўную класную дакументальную кнігу памяці Каталоніі. Ён атрымае раненне на гэтай вайне, а галоўнае сутыкнецца там з злоўжываннямі, з маніпуляцыяй камуністычнай прапагандай, якая будзе дзеліць не толькі ворагаў, але і нібыта сваіх на роўных і раўнейшых. Давайте запомнім такую канструкцыю. Высмеиваючы, спляжваючы сталінізм, Эрік Артур Блэр, як напраўду звалі Джорджа Оруэлла, здавалася б, займаецца несвоечасовай справай. Ён піша сваю ферму жывёлаў у 43-44 годзе, з восені 43-го па зіму 44-го, калі, здавалася б, рэальная палітычная сітуацыя не спрыяе. Рэйтынг Сталіна і сталінскай Расіі расце, а саюзнікі, хаўруснікі нарэшце не толькі грашовай дапамогай, але і военнымі дзеяннямі ў Еўропе сабраліся падтрымаць Сталіна ў другой сусветнай. Пісьменнік ідзе супраць плыні, але ўжо найбліжэйшыя гады, пачатак халоднай вайны, меняюць стаўленне да твору. Да напісання фермы Оруэлл быў вядомы. Пасля публікацыі фермы ён прачнуўся знакамітым і зрабіў некалькі выразных крокаў да сусветнай знакамітасці і культавасці імя Оруэлла, якім яно будзе пасля з'яўлення антыутопіі 84. У эсэ «Навошта я пішу» Оруэлл так тлумачыць сваю задуму і пісьменніцкую пазіцыю. Іспанская вайна і іншыя падзеі 36-37 гадоў парушылі маю раўнавагу. Адгэтуль я ўжо ведаў, дзе маё месца. Кожны усур'ёз напісаны мной з 36-го радок наўпрост ці ўскосна быў супраць тоталітарызму. Яшчэ больш выразна пісьменнік выказваецца ў 47-м годзе ў прадмове да украінскага выдання. Звярніце ўвагу, як хутка перакладаюць, адчуўшы актуальнасць і патрэбнасць ферму жывёлаў украінцы. Украінцы ўвогуле рэкардсмены па колькасці перастварэнняў Оруэлла. Як мінімум 5 розных версій перакладаў існуюць. І гэты 47-га пераклад, увага, называецца «Колгосп тварын». Ідэя перастварэння фермы як калгасу цалкам у духу выкрывання сталінізму. Дык вось, аўтар піша ў прадмове да ўкраінскага выдання, як пазбегнуўшы камуністычных чыстак у Іспаніі, ён зразумеў тое, як лёгка таталітарная прапаганда можа кантраляваць думкі асвечаных людзей у дэмакратычных краінах. Спачатку ён сфармуляваў гэта ў жанры нон-фікшн, у дакументальнай прозе памяці Каталоніі, але памяці Каталоніі кепска разыходзілася сярод чытачоў. Не хапала нечаканага ракурсу, эфектнага зруху гледзяшча, ракурсу. І, натхніўшыся першым мастацкім бестселерам пра сталінскія палітычныя працэсы, кнігаю Артура Кёстлера «Бліскучая цемра», Оруэлл вырашае выбраць мастацкую форму, алегарычную форму, форму злой сатыры на мяжы з памфлетам. Усё гэта глыбока ў традыцыях ангельскай літаратуры, асабліва ў традыцыях асветніцкай літаратуры. Яшчэ Джонатан Свіфт, вялікі сатырык і абсурдыст, умел апісваць чалавечае грамадства ў іншасказальным свеце жывёлаў. Алегарычна. Так, як у чацвёртым, самым недзіцячым, самым мудрым і неадназначным падарожжы Лемюэля Гулівера ў краіну гуінгмаў. Памятаеце, дзе коні займаюць месца гегемонаў, даруйце гэтае марксісцкае слаўцо. Коні
разумныя, коні гавораць, коні спрабуюць збудаваць ідэальнае грамадства, а брыдкія чалавекападобныя ці малпападобныя істоты еху у іх ва услужэннях. Сам асветніцкі падыход. Можна напісаць трактат, але яго будуць чытаць прыкладна як памяці Каталоніі. А можна зрабіць з гэтага трактату эфектную мастацкую прыдумку, і гэта можа спрацаваць. У Оруэла спрацавала. Працтую вам адну з першых рэцэнзій на ферму жывёлаў у ангельскім часопісе «Гарызонт». Стылістыка свайго часу, 45-й год. Ацэніце ангельскую іронію ў некаторых фразах. Гэта, напраўду, чарадзейная казка, расказаная з зацятым прыхільнікам жывёл. Як вам іронія што да сацыялізма Джорджа Оруэла, але далей тон робіцца больш сур'ёзным. У той жа час кніга ёсць палкім выступам супраць Сталіна і яго здрады рускай рэвалюцыі з гледзяшча іншага рэвалюцыянера. У кнізе ёсць удалая алюзія пра лёс жывёлаў і рэвалюцыі. Жывёлы праганяюць людзей і ствараюць сваю утопію, даверыўшыся кіраўніцтву свіней. Наполеона Сталіна, Троцкага, прычым сабакі выконваюць функцыі паліцыі, авечкі увасабляюць натоўп, які на ўсё патаквае. А два коні высакародны, змучаны цяжкай працай пралетарыят. Найбольш удалы эпізод у кнізе, я працягваю цытаваць рэцэнзію, гэта эпізод, калі жывёлы-шкоднікі прысуджаюцца да смяротнага пакарання за тыя ж злачынствы, якія фігуравалі і на рускіх працэсах. Так, напрыклад, авечкі прызнаюцца, што атруцілі мачой калодзежы з пітной вадой, а гусі у тым, што яны пад покрывам ночы прыхавалі 6 мераў зерня. І яшчэ адна вельмі важная цытата. У 1943 годзе, уже задумаўшы твор і ўшчыльную да яго падступіўшы, Оруэл прызнаецца сваёй жонцы Эйлен, што хацеў бы напісаць свой твор максімальна проста, максімальна празрыста, зрабіць яго максімальна перакладальным на шматлікія мовы, асабліва на рускую мову. Оруэла не пакідае надзея, што людзі ў краіне, пра якую ён увесь час думае, пра жахлівы кашмарны эксперымент над імі, нарэшце змогуць прачытаць яго. Мара і споўнілася, і не. Пераклады з'яўляюцца хутка, але ў эмігранцкім асяроддзі доўгія дзесяцігоддзі Оруэл абсалютна забаронены аўтар ва ўсіх частках Савецкага Саюза, і толькі з перабудовай з'яўляюцца легальныя, санкцыянаваныя рэжымам выданні. Прычым нават першыя выданні з'яўляюцца далёка ад Масквы на імперскіх, можна сказаць, ускраінах. У Латвіі і у Малдове. Я пра рускія пераклады твораў Оруэла. Як вынікае з рэцэнзіі, алегорыю, ці, скажам словамі беларускага паэта Дамініка Рудніцкага, звярыны гратэск Оруэла адчыталі адназначна. Трэба расшыфроўваць двухбаковы вобраз, раскрываць алегорыю. За жывёльнай формай схаваны іншасказальны празрысты змест. Свінні. Камуністычная партыя, якая вядзе за сабою канкрэтныя палітычныя лідары. Сталін паказаны ў вобразе вялізнага беркшырскага кныра Наполеона. Заўважце, з гэтым вобразам потым будуць мець праблемы французскія перакладчыкі. Доўгі час яны не змогуць надрукаваць Наполеона як Наполеона. Уявіце сабе беркшырскі кныр у французскім выданні ў руках французскіх чытачоў. Так што ў першых перакладах Наполеон перакладзены Цэзарам,
Але потым гістарычная справядлівасць аднавілася і Наполеон вярнуўся. Снежок, белый кныр, з лепей ад Наполеона Сталина подвешенным языком, большей схільнасцю да інтэлектуалізма, да рэфлексіі, да вырашэння праблем больш сучаснымі сродкамі. Несумнеўна, Троцкі пра сварку са Сталіным якога, пра выгнанне якога і пазнейшае прапагандысцкае цкаванне вобраза якога Орэл будзе думаць і вяртацца зноў і зноў. Троцкі снежок паказаны іранічна, але не без каліўца сімпатыі. Крумкач Майсей, які загаворвае зубы жывёлам пра тое, што там высока за аблокамі ёсць краіна ледзянцовых гор, дзе кожны дзень тыдня недзеля. А ў ледзянцовых гарах, цытую, нядзеля бывае 7 разоў на тыдзень, канюшына цвіце ўвесь год, а кавалкі цукру і льняная бакуха растуць на платах. Жывёлы ненавідзелі Майсея, бо ён баяў байкі і не працаваў, але некаторыя верылі ў ледзяныя горы. Алегарычны паказ царквы і рэлігіі паказальна, што калі жывёлы здзяйсняюць рэвалюцыю, крумкача праганяюць, але калі ціхай сапаю здзяйсняецца контррэвалюцыя і свінні пачынаюць будаваць аўтарытарную ці таталітарную дзяржаву, Масей паціхеньку на птушыных правах вяртаецца і ніхто яго з фермы не гоніць. 2 коні, чароўная парачка, вялізарны здаровы каняка баксёр, тупаваты, але сумленны, стойкі і ўпарты, і ягоная сяброўка, таксама патрапаная жыццём кабыла канюшынка увасабляюць пралетарыят. Сімпатычны, але недалёкі, найперш неадукаваны. Адукацыя, вось што магло б вырашыць шмат сацыяльных праблемаў. Адзін баксёр спрабуе навучыцца чытаць і вывучае 4 літары альфабету, далей прасунуцца не можа, альбо канюшынка, яна вывучае усе літары, але не навучылася складаць іх у словы. Чароўныя авечкі, якія раз назаўсёды зацвярдзілі максімум 4 нагі добра, 2 нагі дрэнна, і ўсё, што могуць, гэта паўтараць і патакваць. Такі сабе алегарычны паказ на ўсё згоднага натоўпу. Белая кабылка Моллі, якая больш за ўсё любіць цукар і красавацца з стужачкамі уплеценымі ў ейную грыву, якая палохаецца рэвалюцыі жывёлаў, бо у яе зашмат асабістыя інтымныя стасункі з людзьмі, і яна уцякае з фермы. Такі сабе злы алегарычны паказ белай эміграцыі. І нарэшце мой любімы персанаж асёл Бенджамін, які ніколі не смяецца, які маўклівы, сур'ёзны, які сабе на ўме, але вельмі рэдка гаворыць, які, безумоўна, умее чытаць, але амаль ніколі не карыстаецца гэтай здольнасцю, каб выразна патлумачыць жывёлам, пра што вядзецца, які не верыць ані ў ледзянцовыя горы крумкача Майсея, ані ў палітычныя канцэпцыі кныроў, якія захапілі ўладу. Ён на ўсе спакусы і невырашальныя пытанні мае адзін універсальны загадкавы адказ. Аслы жывуць доўга. Давайте запомнім гэты адказ, а даследчыкі, расшыфроўваючы вобразы, не сумнеюцца: асёл Бенджамін – гэта інтэлігенцыя. Нарэшце самы неадназначны персанаж – стары
Майор, кныр старажыла, які і заварвае ўсю кашу на ферме. Гэта ён збірае першы сход жывёлаў, гэта ён расказвае жывёлінам пра свой прарочы сон, што ён прысніў. Гэта ён фармулюе канцэпцыі, што аформіліся ў вучэнне анімалізм, даслоўна ў беларускім перакладзе жывялізм, орэлаўская пародыя на камуністычныя дактрыны. Вось яны, гэтыя 7 запаведзяў жывялізма, фармальна не прыдзярэшся, мудрыя, справядлівыя, яны пішуцца на сценах гумна, вось толькі большасць не умее чытаць. І таму свінні найразумнейшыя з жывёлаў, якія і фармулююць гэтыя запаведзі, потым могуць маніпуляваць імі, штосьці да іх дапісваць. Першае. Усе, хто ходзяць на 2 нагах, ворагі. Другая. Усе, хто ходзіць на 4 нагах альбо мае крылы, сябры. Трэцяе. Ніводная жывёла не павінна насіць адзенне. Чацвёртае. Ніводная жывёла не павінна спаць у ложку. Пятае. Ніводная жывёла не павінна піць гарэлку. Шостае. Ніводная жывёла не павінна забіваць іншых жывёлаў. І нарэшце 7-е, галоўнае, усе жывёлы роўныя. Без спойлераў скажу, што спачатку амаль кожная з гэтых запаведзяў будзе падвергнутая іранічнай дэфармацыі, а потым увогуле неабходнасць у іх адпадзе. Ёсць у жывёлаў і гімн звяры Брытаніі, які прысніўся старому майору, які перад смерцю навучыў сваіх наступнікаў і кныроў і іншых спяваць яго. Оруэл тонка намікае на інтэрнацыянал, і прыемна, што гэта адчуў Олег Мінкін, паэт-перакладчык, які паўдзельнічаў у перастварэнні па-беларуску вершу. Паслухайце гэты жывёльны інтэрнацыянал у перастварэнні Мінкіна. Шатландскі звер і звер ангельскі. Не, неправільна. Гэта не трэба чытаць, гэта трэба спяваць. Шатландскі звер і звер ангельскі, звяры ўсіх земляў і плямён. Пачуйце радасную вестку пра набліжэнне светлых дзён. Чакайце, прыйдзе час шчаслівы, і згінуць людзі ўладары. І на палетках урадлівых будуць ступаць адны звяры. Што праўду, рэфрэну гэты звярыны інтэрнацыянал, гімн звяры Брытаніі не маюць. Што характэрна, калі памяняюцца ветры, калі узурпуецца ўлада, неабходнасць у гэтым гімне адпадзе, і замест рэвалюцыйнага, бо рэвалюцыя нібыта ўжо здзейснілася, будзе патрэбнае штосьці дзяржаўніцкае, штосьці афіцыёзна цёплае, штосьці пра казённую любоў і стабільнасць. Вось як жывёльны паэт Малятка стварае новы гімн. Жывёлаў ферма, родная гаспода, ніколі не ўчыню табе я шкоды. Нічога не нагадвае. Эфект такі, нібы таленавітае перо Якуба Коласа паправіла ўсіх гэтых Міхалковых, Клімковічаў ды іншых савецкіх гімнапісцаў. Важная для пісьменніка тэма наспявання гэтай антырэвалюцыйнай здрады ўнутры рэвалюцыі. Калі, нарэшце,
свабода, роўнасць і братэрства прарастуць гільятынамі і таталітарызмам. Насамрэч вельмі хутка. Спачатку два свінячыя лідары як бы па мачыску не могуць знайсці паразуменне, спрачаюцца пра ўсё. У Наполеона свае канцэпцыі, у Снежка свае. Як вам здаецца, інтэлектуальны падыход альбо грубая сіла перамагаюць? Маеце рацыю. Характэрныя спрэчкі наконт ідэяў Снежка Троцкага пра будаўніцтва ветрака, электрыфікацыі фермы, якая вырашыла бы шмат якія праблемы. Снежок, навучыўшыся трымаць капытамі прыладу для пісьма, прапануе чарцяжы. Як на гэта рэагуе будучы дыктатар? Толькі Наполеон трымаўся наводдаль. Ён адразу выказаўся супраць ветрака, але аднойчы нечакана прыйшоў паглядзець чарцяжы. Ён, цяжка ступаючы, абышоў паветку, прыгледзеўся да кожнай драбніцы ў чарцяжах і нават раз ці два панюхаў іх. Пасля пастаяў хвілінку, пазіраючы на іх краем вока, тады раптам падняў нагу, памачыўся на чарцяжы і выйшаў, не сказаўшы ні слова. Калі Снежок ідзе шляхам гарлапана, ідзе шляхам агітацыі і пераканання, то Наполеон Сталін не губляе сілаў на драбнічкі. Ён ведае, што галоўнае, ён бярэ 9 маленькіх шчанюкоў, якія засталіся ад загінулых бацькоў, і выхоўвае іх асобна на гарышчы, каб ніхто не бачыў. Потым, праз пэўны час, з гэтых шчанюкоў вырастаюць мацёрыя ваўкарэзы, аддадзеныя толькі яму, гатовыя рваць горла ўсім, хто супраць. Толкін, магчыма, назваў бы гэтую дзевятку назгуламі на службе змрочнага валадара, а мне прыходзіць на розум наскае беларускае найменне – красаўцы. Калі палітычны раскол робіцца відавочным і трэба браць усю ўладу ў свае магутныя капыты, што робіць Наполеон? Паглядзеўшы скоса на Снежка, ён пранізліва завішчаў так, як яшчэ ніхто ніколі не чуў. У адказ на гэта пачуўся страшны брэх знадворку, і 9 вялізных сабакаў з забабітымі бляхай ашыйнікамі уварваліся ў гумно. Яны кінуліся проста на Снежка, які адно што паспеў адскочыць у бок і ўхіліцца ад іх вострых зубоў. Праз момант ён быў ужо за дзвярыма. Сабакі беглі за ім. Знямеўшы ад страху і здзіўлення, ўсе жывёлы выйшлі паглядзець на пагоню. Снежок бег праз доўгі выган у бок гасцінца. Ён бег, як толькі магла бегчы свіння, але сабакі былі ўжо яго на пятах. Раптам ён паслізнуўся, і, здавалася б, яны зараз схопяць яго, але ён падхапіўся і пабег яшчэ хутчэй. Аднак сабакі амаль яго дагналі. Я спыняю апісанне гэтай пагоні. Больш Снежка не бачыў ніхто, больш дыктатар Наполеон не меў канкурэнцыі ў свінячым кіраўніцтве сваёй фермы жывёлу. Яшчэ адзін вельмі важны штрышок, які варта запомніць: у фермы, што перайшла ў рукі, лапы, крылы, капыты жывёлаў, ёсць чалавечыя суседзі. На іхных фермах нічога не змянілася, там гаспадараць людзі. Фрэдэрык і Пілкінгтан. Прычым звярніце ўвагу на стратэгію адносінаў з імі ў фермы жывёлу. Наполеон са сваімі прапагандыстамі сябруе то з адным, то з другім, і падначаленыя не паспяваюць усачыць. Той самы фокус, яшчэ больш выкшталцоны, Оруэл пакажа ў рамане 1984. А даследчыкі
аматары расшифроўваць алегорыі гавораць, што адзін сусед гэта, безумоўна, Гітлер, да якога Орэл ставіцца вядома як. А другі сусед гэта Уінстон Черчилль, да якога аўтар таксама мае 1,001,000 прэтэнзію. Дастаткова згадаць, што галоўны герой антыутопіі 84 будзе насіць імя Уінстон. Я думаю, вы добра ведаеце сумны і горкі орэлаўскі фінал, які я не буду вам пераказваць. Скажу, што гэты фінал імкнуліся падкарэктаваць тыя, хто потым пераўвасабляў ферму жывёлаў у іншых мастацтвах. Так у 54-55 годзе робіцца анімацыя, робіцца мультфільм паводле фермы жывёлаў. Цікава, мультфільм спансараваны ЦРУ. То бок Оруэла па-ранейшаму ацэньваюць як прапагандыста і зброю ў халоднай вайне. Што не пасуе прапагандзе, гэта, безумоўна, неадназначны, смутны, трагічны, песімістычны фінал, таму фінал гэты падкарэктоўваецца. Здраджаныя сваімі узурпатарамі, сваім дыктатарам жывёлы, урэшце рэшт, паўстаюць і наноў вызваляюць сваю ферму, якая атрымлівае надзею. Але гэта мультфільм. Версія для дзяцей і наіўных аптымістаў, якія думаюць, што дыктатарскія імперыі рэфармуюцца. У 99-м годзе паводле фермы жывёлаў робіцца ўжо паўнафарматны тэлефільм. А зараз чакаецца прэм'ера новай мультыплікацыйнай версіі. Па ферме жывёлаў зроблены нават порнафільм, але ж мы, праўда, не будзем абмяркоўваць гэтага сёння. Затое раскажу вам пра тое, што мяне здзівіла мацней, чым порна паводле Оруэла, а здзівіла мяне опера «Ферма жывёлаў». Опера сучасная, актуальная, вельмі некласічная і злабадзённая, міжнароднае мерапрыемства з удзельнікамі з Галандыі, Аўстрыі, Італіі, з рускім кампазітарам Александром Раскатавым на чале. Летась адбылася прэм'ера ў Галандыі і опера «Сезон» шла. Там зусім недаўна яна была пастаўленая на сцэне Венскай дзяржаўнай оперы, і аўтару гэтых словаў пашанцавала быць на прэм'еры. Свае ўражанні ў 2 словах пастараюся зараз выказаць. З аднаго боку, аўтар Александр Раскатаў ужо мае досвед раблення операў з антыутопіяў. Ён рабіў «Сабачае сэрца» паводле Булгакова. Зараз гратэскавая пастаноўка паводле ангельскага лібрэтта Йена Бёртана з прэтэнзіяй паказаць свету таталітарызм знутры. Маўляў, мы, расейцы, ведаем пра Леніна, Сталіна і Троцкага яшчэ болей, і зараз гэта пакажам вам на сцэне. Вось толькі мяне, як гледача, не пакідала думка. Сюжэт як бы актуалізуецца, але толькі ў адзін бок. Нам паказваецца сталінізм. Увага, сталінізм, Сталін, 37-й год, і толькі ён, толькі Сталін і 37-й год. Тады як магчымасці перакінуць масток на сённяшні свет проста да халеры. Чаго рэжысёр не робіць аж ніяк. А такія сюжэтныя магчымасці. Уявіце сабе вечна п'янага фермера містера Джонса, якога звяргаюць, і стары маёр, які выдумляе гэты лепшы свет, як сімпатычна сумяшчаўся б у адной персоне Барыса Ельцына, які спачатку нецвярозай хадой павёў бы сваю краіну да пераменаў, а потым сказаў: «Я устал, я ухожу».
Хто такі энергічны беркшырскі кныр Наполеон, які хуценька вяртае ўсё да дысцыпліны і раскручвае механізм прапаганды на поўную катушку, не трэба нават тлумачыць. Больш за тое, сённяшняя пуцінская Расія дае поўнае пацверджанне ўсіх негатыўных антыутапічных прагнозаў Джорджа Оруэлла. Але гэта не ўся бяда. Уявіце ўсю гэтую трагікамедыю беларускай оптыкай, дзе алегорыя, дзе ўсе гэтыя звірыныя гратэскі, усе гэтыя калгасныя пераносныя сэнсы перастаюць быць пераноснымі сэнсамі, а увасабляюцца даслоўна. Вы не забылі зялёную кніжачку, якая, як палоска на сцягу, дадаецца ў выдавецтве Янушкевіча да чырвонай. Беларусь, дзе 30 гадоў будуюць калгас ці саўгас жывёлаў. Знакамітая оруэлаўская думка пра тое, што розніца між людзьмі і свіннямі сціраецца, усё больш, людзі ўсё больш нагадваюць свіней і наадварот. Ажно хочацца згадаць пра байку Кандрата Крапівы і выбачыцца перад жывёламі, бо ніводная рэальная свіння не пакажа такога свінства, на якое здольныя людзі, на жаль, у непасрэднай блізкасці ад нас. Як вам укормлены кныр, адзіны самец, які праганяе канкурэнтаў з сваёй тэрыторыі і рэалізуе сваю ўладу праз мачыскі секс у мультыплікацыйным маштабе? Як вам адзіны палітычны канкурэнт, які мог бы змагацца з дыктатарам, але даўно збег з фермы краіны пад пагрозай пераследу сабачых эскадронаў смерці? Трэба падказваць імя, ці самі здагадаецеся. І нарэшце гэтыя філігранныя шматгадовыя манёўры паміж двума суседамі на захадзе і на ўсходзе. Прапагандысцкая рыторыка ў бок адных і ў бок другіх, абяцанні сяброўства тым і гэтым і вечнае выслізгванне з гэтых абяцанняў, вечны цынічны падман. Зноў працытую згаданую байку, што можам мы дабавіць з вамі. Жывёлы ўсё сказалі самі. Што рабіць у вечнай сітуацыі, дзе ўсе, здавалася б, роўныя, але ёсць раўнейшыя? Калі кожны прас навокал цябе крычыць вісклівымі галасамі бездарнай прапаганды, калі усякія правілы гульні парушаюцца і любыя законы, нават на ўзроўні 7 прымітыўных запаведзяў, уваходзяць у стадыю дэфолта. Можа быць, пара навучыцца чытаць. Памятаеце герояў Оруэлла, ад якіх рэальна маглі б залежаць пазітыўныя змены? Адзін ведаў 4 літары, другая ведала увесь альфабет, але не магла складаць іх у словы, каб пабачыць маніпуляцыі і падман. Нарэшце трэці, мой улюбёны асёл Бенджамін, які цудоўна умеў чытаць, але рэдка чытаў сваім таварышам па няшчасці ў голас, а толькі прыгаворваў, што аслы маюць доўгае жыццё. Так, безумоўна, мы перажывем канкрэтных дыктатараў, яны памруць, а мы застанемся. Але ці гэта адзіны адказ на нашыя балючыя чаканні? А што, калі гэты кашмарны сон Оруэлла зацягнецца яшчэ? Вучымся складаць літары ў словы, а словы ў сказы. Вучымся адрозніваць культуру ад прапаганды, бо апошняе падзяляе нас і нацкоўвае адно на адных, а культура і літаратура лучаць нас між сабою, часам ідэямі, якія могуць
не раз і не два спатрэбіцца тут і цяпер таксама. Чытаем сусветную літаратуру па-беларуску і, безумоўна, беларускую літаратуру, якая ствараецца тут і цяпер. Дзякуй пісьменнікам і перакладчыкам, і жыве Беларусь!